Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна у гэты дзень і ў гэты час раз на 2 тыдні мы сустракаемся в эфіры Еўрарадыё з кіраўніком агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва Валерыем Кавалеўскім. Добрый дзень, спадар Валерый. Добрый дзень, спадар Зміцер. Спадар Валерый, я хацеў было пачаць нашу размову з вашай чарговай вандроўкі, з якой вы толькі што вярнуліся, але мне спадабаўся вельмі каментар, які з'явіўся вот яшчэ да пачатку. Наш сталы глядач пад нікам Нурл Ол піша: не падлічваў, але вялізны адсотак спікераў на Еўрарадыё прадстаўнікі так званага офісу альбо яго прыхільнікі. Мне так здзівіла і ўразіла, што гэты каментар быў напісаны вот как раз таки ў каментарыях датычна нашай сустрэчы з Валерыем Кавалеўскім, якога здавалася б, ну на сённяшні дзень конкретно вялікім прыхільнікам, а тым больш, скажем так, прадстаўніком офіса не назовеш. І давайте вот, можа быть, з гэтага і пачнем з ваша меркавання, тым больш што ўсё ж таки пяцігоддзе, нейкія там падвядзенне вынікаў, таму умоўна падвядзенне вынікаў, ваше бачанне. Я читаю апошнім часам шмат каментароў, ну шмат не шмат, но сустракаю, скажем так, не будем перабольшваць, што хтосьці падаваў заявку на удзел у канферэнцыі Новая Беларусь і яму адмовілі. Ну і людзі абражаныя і пішуць, што чым вы адрозніваецеся ад лукашэнкаўскіх розных мерапрыемстваў, дзе запрашаюць толькі сваіх, дзе ствараюць толькі цёплую ванну, ну і гэтак далей, не трэба пералічваць. Так вось, як вы лічыце, дэмсілы сённяшнія, лідары дэмсіл, структуры, вот, якія былі створаныя пасля 2020 года, ці сапраўды яны у пэўным сэнсе сталі такім адлюстраваннем структураў, якія ёсць у лукашэнкаўскіх? Падыходы, можа, таксама дзесьці сталі падобныя. Мы шмат кажам, што офіс Святланы Ціхановскай гэта, умоўна кажучы, МЗС такі дэмакратычных сілаў, бо наперш скіраваны на працу такую вось міжнародную. Можа быць, таксама ператварыўся ў пэўной ступені ў сваіх падыходах да таго, як вядзе замежную палітыку МЗС лукашэнкаўскі. Ці не? Ці мы перабольшваем? Ці там просто крытыка зацьмявае вочы і вось тады не бачаць добрага? Як вы ацэньваеце? Ну, вельмі цікавае пытанне. Я думаю, што вельмі своечасовае ў гэтыя дні, калі мы думаем пра вынікі пяцігоддзя пасля 2020 года. Я магу пра гэта разважаць не проста як чалавек, які прыналежыць да дэмакратычнага руху, а як чалавек, які працаваў у гэтай камандзе ад снежня 2020 года па чэрвень 24 года. Я быў у гэтай камандзе і таксама мог бачыць, як развіваюцца пэўныя тренды ўнутры гэтай сістэмы, невялікай сістэмы. І сапраўды было немало нейкіх падставаў для крытыкі. Гэта такая нарастаючая закрытасць, гэта непрыманне крытыкі часам, ці такое абвостранае ўспрыняцце крытыкі. Я таксама бачу некаторыя супярэчнасці. Напрыклад, могуць казаць пра тое, што мы вельмі шануем ваше меркаванне, дзяліцеся гэтым меркаваннем, будзем рады яму. Але гэта не азначае, што яно будзе ўлічана. Я б нават сказаў, што ў большасці выпадкаў яно не ўлічваецца. А таксама я чую заклікі такія: бярыце на сябе ініцыятыву, мы не можам рабіць усё. І калі людзі бяруць ініцыятыву ў свае рукі і робяць гэта па-іншаму, маюць іншыя падыходы, погляды, то адбываецца супрацьдзеянне з боку офіса, з боку кабінета. Ну, прынамсі, там такая незадаволенасць пачынае вырастаць. Ёсць пытанне наконт празрыстасці дзейнасці, як прымаюцца рашэнні, як, дакладней, я ведаю, як яны прымаюцца, гэтыя рашэнні, але для людзей гэта не заўсёды зразумела. Як прымаецца рашэнне наконт фінансаў. Напрыклад, апошняя тэма, якая такая стала досыць відавочная, але пра якую мала размаўляюць, гэта міжнародны гуманітарны фонд. Туды сабрана ўжо вельмі шмат сродкаў, але мы бачым, што вельмі мала інфармацыі пра тое, як гэты фонд дапамагае людзям. Хутчэй мы бачым інфармацыю пра тое, што людзі, якія выйшлі з турмаў, яны шукаюць сродкі, яны аб'яўляюць фандрейзінгі, там нейкія свае ўласныя праз фонды салідарнасці. І тут пытанне, чаму людзям, якім патрэбная дапамога, і мы пра гэта ведаем, што яны выходзяць, яны не атрымліваюць яе ў належным аб'ёме.
То бок тут таксама вельмі шмат пытанняў, якія вельмі часта застаюцца не тое што без адказаў, нават без абмеркавання. Чаму так адбываецца, чаму не заўсёды там эксперты ці незалежныя медыа ставяць гэтае пытанне перад офісам. Гэта ўжо пытанне хутчэй да іх, але... Ну, я учора вось гэтае пытанне датычна міжнароднага гуманітарнага фонда задаваў прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета па сацыяльнай палітыцы Ольгі Зажылінскай, і ўцямнага адказу я не адчуў. Маўляў, што я не займаюся, гэта не моя как бы сфера адказнасці. Ну, кому трэба задаваць? Ну, вот вы як чалавек, які ведаеце, як я там працуюць тыя шесцеронкі ўнутры, каму задаваць гэтае пытанне? Памятаеце, у мінулым годзе на канферэнцыі Новая Беларусь роўна год таму была прэзентацыя гэтага фонда, якой удзельнічаў Андрэй Стрыжак, Франак Вячорка, там яшчэ нейкія людзі. І там на самым апошнім, і там месседж быў такі, што офіс не ўмешваецца ў працу міжнароднага гуманітарнага фонда. Пры гэтым на апошняй старонцы, на апошнім слайдзе было напісана: па пытаннях грашовых унёскаў звяртайся да Франака Вячоркі. Ну, то бок, это все ж таки ОСТ застаецца цэнтральнай структурай, якая побач з гэтым праектам, якая, я не могу сказаць, што яна кіруе гэтым фондам ці не, але у іх павінен быць неабходны аб'ём інфармацыі. Ну, калі ўжо яны будуць адмаўляцца адказваць на пытанне, то можна ісці да нарвежцаў, якія ўсё ж таки трымаюць гэты фонд пад сваім кантролем. Ну і ўсё ж таки, закрываючы гэтую тэму, вы зараз гаворыце пра тое, што ўсё ж таки па выніку гэтых гадоў дзейнасці, ну уже там не 5 цалкам гадоў, але да гэтай даты структуры дэмсілаў, вось новыя гэтыя сфармаваны, яны прыйшлі ў пэўнай такім забранзавеласці, нейкай такой закансерваванасці і непразрыстасці ў такім стане. Я б тут, можа, ужыў трохі іншыя тэрміны. Гэта персаналізацыя усяго руху, то бок все выбудоўваецца вакол адной персоны, і гэта палітызацыя працэса. То бок фактычна дэмакратычны рух ператвараецца ўжо ў некую партыю вакол Святланы Ціхановскай, вакол яе каманды. Гэта было відавочна асабліва пасля выбараў у Коордынацыйную раду, дзе была задача напярэдадні выбараў, і асабліва пасля выбараў была задача стварыць такую лінію партыі, каб яна пераходзіла з ОСТ ў кабінет, з кабінета ў Коордынацыйную раду, каб все гаварылі адным голасам. У гэтым небяспека, бо і это тое, што мы бачым вынікі такого падыходу сёння ў Коордынацыйнай радзе, якая пазбаўленая магчымасці размаўляць пра іншыя перспектывы, пра альтэрнатыўныя рашэнні. Ну, прынамсі, ёсць людзі, якія носьбіты такіх іншых поглядаў, але атрымалася, што штосьці ў Коордынацыйнай рады забралі важнае такое, сваю аўтаномнасць, сваю самапавагу, магчыма, веру ў тое, што штосьці можна дамагчыся праз такі шчыры, адкрыты дыялог. І мы бачым, Коордынацыйная рада на сённяшні дзень, скажем так, шмат згубіла за гэты год пасля тых выбараў, якія насамрэч прайшлі досыць неблага і сталі такім моцным крокам у напрамку выбудоўвання дэмакратычных інстытутаў. А калі казаць, скажем, вот пра дзейнасць на міжнароднай вот арэне, увогуле пра дзейнасць, давайте я по-іншаму сфармулюю, прагучала днямі такое меркаванне, што на сёння конкретно офіс Святланы Ціхановскай ператварыўся ў, цытата, гнілую калоду на шляху беларускага грамадства, беларускай супольнасці да там нейкіх зменаў, да фармаванняў, да структуравання, самаарганізацыі, ўсяго астатняга. Падзяляеце такое меркаванне, бачанне такое ці не? Для мяне гэта не перашкода рабіць тую справу, якую я раблю. То бок я ведаю, што у офіса іншы падыход. Яны спрабуюць развівацца. Вы так сказали, для мяне гэта гнілая калода не перашкода, да? Для мяне не перашкода, то бок, в прынцыпе, гэты шлях дэмакратычнага развіцця, ён не можа быць роўным, ён не можа быць простым, там будзе шмат чаго адбывацца, і таму, трохі недарэчна чуць ад ветэрана беларускай палітыкі скаргі на тое, што ён бачыць нейкую перашкоду перад сабой. І ў гэтым сэнсе, зноў жа, кожны з нас, хто займаецца практычнай справай, знаходзіць варыянты, як абысці нейкія перашкоды, там нейтралізаваць гэтыя перашкоды. Ну, але калі ў цябе сапраўды добра абгрунтаваная пазіцыя, нейкі лагічны падыход да вырашэння праблемы,
і ёсць прафесіяналы, якія гатовы працаваць з гэтым пытаннем, з гэтым падыходам, то ніякія перашкоды на гэтым шляху не павінны нас спыняць. Не проста, і мне не проста, нашай кааліцыі, агентству не проста рабіць сваю справу, але тым не менш мы сваю дзейнасць працягваем, не гледзячы на нейкія там перашкоды ў выглядзе іншых пазіцый офіса ці кабінета. Добра, давайте мы, можа быть, перайдзем да больш таких актуальных і надзённых пытанняў. Калі будзе жаданне там паразважаць пра перспектывы і далейшыя стратэгіі, мы паговорым, ну, альбо паспеем сёння, альбо, можа быть, ужо наступным разам уже будзем мець нейкія тыя заявы, якія будуць зроблены па выніку канферэнцыі, можна будзе нешта аналізаваць. Давайте вернемся да ваших вандровак, і вот апошняя, з якой вы вярнуліся, гэта Украіна. Вы былі ў Кіеве. Што прымусіла? Чаму менавіта Кіев? Еўраатлантычнае супрацоўніцтва. Прычым тут Кіев? Гэта наш сусед, які перажывае вельмі складаны перыяд і якому патрэбная дапамога, але і дапамога і ўвага Украіны да Беларусі таксама вельмі патрэбная. Мы гэта адчувалі, я калі яшчэ працаваў у кабінеце, у кантактах з еўрапейскімі, амерыканскімі партнёрамі заўсёды было такое падкрэсленае пытанне, як у вас з украінскім бокам наладжваюцца адносіны. Ад таго часу, ад пачатку вайны, у асаблівасці украінскі бок заняў вельмі стрыманую пазіцыю, яны не ішлі на тое, каб выбудоўваць такія публічныя адносіны на высокім узроўні, што магло паўтараць, напрыклад, адносіны з іншымі еўрапейскімі краінамі. То бок тут украінцы паводзілі сябе вельмі абачліва. Я думаю, што галоўная мэта іх была не справакаваць Мінск на нейкія дзеянні узброенага характару, якія пагоршылі б іх сітуацыю. Асабліва пасля кастрычніка 22 года, калі перасталі ляцець з Беларусі ракеты ў бок Украіны, гэта стала такой досыць выразнай лініяй у паводзінах Кіева. Цяпер, што тычыцца сённяшняга перыяду, працягваецца мірны працэс. Да гэтага часу ён працягваецца даволі нероўна. То ёсць нейкія рыўкі наперад, то ёсць адступленні, то ёсць нейкая надзея, і гэта ўсё дзякуючы такому даволі выразнаму стылю Дональда Трампа, які паставіў сабе за задачу спыніць гэтую вайну. Не ўсё яго атрымліваецца, але трэба аддаць яму належнаму, што ён стараецца, і што ён па рознымі метадамі, тактыкамі спрабуе ўсё ж такі гэтыя два бакі, Расію і Украіну, пасадзіць за стол перамоваў, каб яны дасягнулі гэтай дамоўленасці. Застаецца адкрытым пытанне, што будзе з інтарэсамі Беларусі ў гэтай размове. Ці будуць яны нейкім чынам улічаныя. Гэта важна і для нас, для беларусаў, каб мы не засталіся ў той самай сумнай сітуацыі сённяшняга дня. Я маю на ўвазе менавіта кантроль Расіі. Але гэта важна таксама і для украінцаў, бо будзе немагчыма гаварыць пра устойлівы працяглы мір для Украіны, калі Расія па-ранейшаму будзе утрымліваць кантроль над Беларусю, карыстацца нашай краінай як зброяй, тады, калі ім гэта захочацца. І гэта важна і, в прынцыпе, з пункту гледжання нацыянальнай абароны. Гэта важна таксама і для эканамічнага аднаўлення Украіны. Зноў жа цяжка сабе уявіць, каб замежныя інвестары ўлівалі там дзесяткі мільярдаў еўра, а можа і больш, у аднаўленне эканомікі Украіны, ведаючы, што ёсць такая сур'ёзная і ўяўная рызыка з поўначы. Таму гэта тое пытанне, якое трэба абавязкова абмяркоўваць, інфармаваць таксама украінскі бок пра тое, што адбываецца ў самой Беларусі. Для іх пытання таксама, што такое суверэнітэт Лукашэнкі. Ці ён захаваў магчымасць для прыняцця ўласных аўтаномных рашэнняў. Іх цікавіць таксама і сітуацыя ў дэмакратычным руху, як адбываюцца падзеі, там вось апошнія вызваленні, якія былі, як яны адбіліся на стане спраў, куды ўсё гэта ідзе, дзе сёння знаходіцца Беларусь. Я таксама прагаворваў вось гэтыя тэзісы з імі і з афіцыйнымі структурамі, з экспертамі пра тое, што Беларусь на сённяшні дзень знаходзіцца праз 5 гадоў пасля 2020 года. Мы значна далей апынуліся ад ідэалаў, мараў, мэтаў 2020 года і, в прынцыпе, ад стану спраў, якія былі ў Беларусі. Ад дэмакратыі, ад выбараў, ад суверэнітэта. Беларусь вельмі шмат згубіла за гэты час. І мы працягваем рухацца не ў той бок. Калі казаць, што мы хацелі б дасягнуць вось гэтых мэтаў, мы рухаемся не туды. Мы шмат губляем. Трэба думаць таксама і пра тое, што з'яўляецца прычынай гэтага рэгрэсу. Што з'яўляецца прычынай? Безумоўна, гэта
та сітуацыя канфрантацыі, гэта мае погляды, тая сітуацыя канфрантацыі, якая ўтварылася паміж дзяржавай і грамадствам, грамадства, якое на сённяшні дзень прадстаўленае дэмакратычным рухам са сваімі лідарамі, Святлана Ціхановская і іншыя палітыкі. І я бачу, што вось гэта канфрантацыя, які хто каго пераможа, хто каму больш шкоды зробіць, яна прыводзіць да таго, што не шукаюцца адказы на пытанне, як мы можам вырашыць гэты крызіс, ставіцца пытанне, як мы можам адзін аднаго перамагчы, там прынізіць, перамагчы, прымусіць капітуляваць. І ў гэтай барацьбе, канешне, мы са свайго боку заўсёды кажам, гэта Лукашенко, хто адказны за тое, што робіцца ў Беларусі. Гэта ён прымае рашэнне аб арыштах, аб катаваннях, гэта ён адказны за забойствы, за смерці людзей, за вайну, за міграцыйны крызіс і так далей. Але таксама гэта азначае, што мы фактычна здымаем сябе адказнасць за тое, што адбываецца. Хаця мы разумеем, што Лукашенко многія з гэтых крокаў робіць пад ціскам. Ён адчувае пагрозу, ён адчувае нейкую варожую, агрэсіўную, часам абразлівую рыторыку з боку дэмакратычных сіл. Для яго гэта часам нагода для того, каб рэагаваць, штосьці рабіць. То бок можна сказаць, што нам пагражаюць. Таму ўсе эліты навокал мяне кансалідуемся, трымаем контур. Ці ён можа проста нейкім чынам помсціць. І помсціць ён будзе не людзям у Літве ці ў Польшчы, там палітыкам ці шараговым людзям, а помсціць людзям у Асіповічах, Баранавічах, там тыя людзі, якія абсолютна безабаронныя. А таму у сваёй кааліцыі, у нашай кааліцыі за вызваленне палітзняволеных мы заклікаем да больш адказнай, стрыманай рыторыкі, каб яна не стварала правакацыйныя сітуацыі, якія могуць прывесці вось да такіх наступстваў. Дык вось, калі вяртацца да пытання канфрантацыі, тое, што я бачу зараз за гэтыя 5 гадоў, наша барацьба дэмакратычнага руху і палітычных структур найперш, яна ператвараецца ўжо не проста ў барацьбу супраць Лукашэнкі, а ў барацьбу супраць краіны. То бок часам могуць быць наступствы ў гэта. Магчыма, гэта не тое, што маецца на ўвазе. Але санкцыйны ціск, ізаляцыя, абмежаваная мабільнасць, там страчаныя працоўныя месцы і переарыентацыя эканомікі на ваенны заказ расійскі. То бок я бачу, што ёсць наступствы, пра якія можа не думалася, а можа і думалася, хто ведае, што яны шкодзяць насамрэч ужо цэлай краіне. Я, напрыклад, не ў той сітуацыі, я не лічу, што мы у барацьбе з гэтым злом, з рэжымам Лукашэнкі павінны спаліць уласную хату. Я не думаю, што гэта правільны падыход. Я лічу, што гэтая канфрантацыя павінна трэба адмаўляцца ад яе, трэба пераходзіць да рэжыма пошуку адказаў на пытанні, як мы можам вырашыць гэтую канфліктную сітуацыю, якая і паміж грамадствам і дзяржавай, і паміж заходнімі краінамі і дзяржавай Беларусь. Спадар Вера, я вярнуся, мы працягнем гэтую тэму, троху ухіліліся, але тым не менш. Вы сказалі, канфрантацыя паміж рэжымам і грамадствам, якое прадстаўляе дэмсілы, і хто каму большую шкоду нанясе. Ну, прабачце, якія, ну, рэальна, калі глядзець на рэчы, дэмсілы, пры ўсіх іх там гучных заявах, але рэальна могуць нанесці шкоду. Яны санкцыі не ўводзяць, танкаў яны не маюць, свае там структуры ў Беларусі таксама не маюць, якія могуць там пайсці, я не ведаю, дыверсіі нейкія рабіць, яшчэ што, якую шкоду яны могуць нанесці. Ну, я могу так сказаць, што замежныя нашыя партнёры, яны, калі прымаюць рашэнне аб тым, каб увесці санкцыі, напрыклад, зрабіць нейкія новыя абмежаванні, яны таксама аглядаюцца на палітычныя структуры. А што вы скажаце? Ці вы за тое, каб уводзіць санкцыі? І мы чуем пра тое, што даволі актыўна прасоўваецца гэтая тэма. Тое, што трэба сінхранізаваць, не проста ўводзіць санкцыі, а сінхранізаваць санкцыі з Расіяй праз удзел у вайне, канешне. Але дзеля таго, каб не абыходзілі санкцыі, не дапамагалі адзін аднаму, давайце сінхранізаваць. І ў гэта ўжо ёсць вельмі практычныя наступствы. Тое, што абмяжоўваецца мабільнасць беларусаў. Напрыклад, балтыйскія краіны, яны ўжо даволі моцна абмежавалі, менавіта кіруючыся гэтымі заклікамі пра сінхранізацыю санкцый. Дзе надыходзіць той момант палітычнай адказнасці за тое, што ёсць другасныя нейкія наступствы ад такой палітыкі, ніхто не хоча адказваць на гэтае пытанне. Ну, в прынцыпе, мы ціснем, мы давім, мы расколваем эліты, хаця мы бачым, што кансалідацыя эліт працягваецца, і Лукашенко абкружаны досыць лаяльнымі людзьмі,
на сённяшні дзень, ці пытанні адказнасці, які вельмі гучна гучаць, якія добра выглядаюць прывабна, але гэта праца непэўная, ніхто не ведае, ці яна прыйдзе да выніку ці не, яна на годы, можа нават на дзесяткі гадоў расцягнецца, і яна запатрабуе просто неверагодныя рэсурсы для таго, каб давесці гэтую справу до конца. Тым не менш, гэта тое, што абсалютна пужае рэжым, то, што прымушае рэжым адказваць нейкімі варожымі дзеяннямі, агрэсіўнымі дзеяннямі. Адказнасць гэта не тое, ад чаго варта адмаўляцца, але варта думаць пра тое, што будзе працаваць, а не тое, чым можна махаць як сцягам, прыцягваць да сябе ўвагу, але ведаючы, што гэта ні да чаго не прывядзе. Ну і вось вы кажаце про тое, што неабходна ўсё ж таки шукаць шляхі для паразумення, для выпраўлення сітуацыі, і ў той жа час вы вельмі негатыўна ўспрынялі прапанову аб правядзенні круглага стола паміж рэжымам і дэмсіламі. Чаму? Ну, найперш таму, што гэтая прапанова была прышпіленая да беларуска-амерыканскага перамоўнага трэку па вызваленні палітычных зняволеных, і это тое, чым я займаюся штодзённа. Гэта мой інтарэс пабачыць, каб гэты працэс дайшоў да канца, і каб ён быў поспехам для абодвух бакоў, каб выйшлі, самае галоўнае, каб выйшлі людзі з турмаў. Я бачу гэтую спробу трохі як бы навязаць амерыканскаму боку гэтую пазіцыю. Давайте мы да гэтых перамоваў яшчэ далучым перагаворны трэк. Даруйце, не перагаворны трэк, а менавіта ідэю дыялога, некага круглага стола паміж апазіцыяй і Мінскам. І гэта тое, што не варта было б рабіць ні пры якіх умовах, тому што сам гэты перамоўны трэк, ён скіраваны выключна на вызваленне палітычных зняволеных. Калі перагружаць гэтую павестку, то мы можам апынуцца ў сітуацыю, калі справа вызвалення можа быць не даведзеная да канца. Я разглядаю такую прапанову як неадэкватную гэтаму моманту, што яна можа нашкодзіць таму прыярытэту, які прынялі ўсе. Вызваляць людзей – гэта для ўсіх прыярытэт. Ці гэта дапаможа? Я не думаю, што гэта дапаможа. Другое – это тое, што сам Мінск не заўважае, ігнаруе Святлану Ціхановскую, яе каманду, і не паказвае ніякім чынам, што яны гатовы да такого дыялогу. У гэтай прапанове, тое, што агучыў Дзеніс Кучынскі, Святлана Ціхановская павінна кантраляваць фактычна працэс перамоў, то бок яна прызначае людзей для гэта. Гэта вельмі завышаныя нейкія чаканні, гэта вельмі неадэкватная ацэнка таго, што адбываецца на сённяшні дзень, і калі ставіць гэта ў залежнасць гэтаму працэсу, то зноў жа мы нарываемся на магчымыя наступствы гэта. Таксама былі ўключаны і іншыя перадумовы, это вызваленне ўсіх людзей, спыненне ўсіх рэпрэсій і не ўдзел самога Лукашенка. То бок, я бы сказаў, што вось гэтыя перадумовы, яны проста робяць немагчымым нават разгляд гэтае пытання. І калі перадаецца намесніку замежных спраў Беларусі прапанова пра гэта, дзе, магчыма, напісана там, мы не хочам бачыць на перамовах Лукашэнку, на што можна разлічваць, каб беларускі чыноўнік высокага рангу, каб ён на гэта адрэагаваў. Ён пагадзіўся на такое, рызыкуючы ўсім на свеце. Ну і апошняе тое, што апошні блок такіх праблем, это тое, што дэмакратычныя сілы, апазіцыйныя палітыкі на сённяшні дзень не гатовыя да такой размовы, бо сама па сабе гэтая размова, гэта пэўнае прызнанне Лукашэнкі як кіраўніка краіны. Гэта таксама будзе вымагаць іншых камунікацый. Тое, што нават я чуў ад апазіцыйных палітыкаў за гэты час, калі яны абмяркоўвалі нават гэтую ідэю, то гэта даволі агрэсіўны тон, даволі варожы тон, які не дапамагае, які проста не спрыяе таму, каб той бок пагадзіўся на гэта. То бок, ці гэта заведама такая правальная ідэя, мы проста яе кідаем у інфармацыйную прастору і думаеце самі, што вы хочаце тут пабачыць, ці это проста там звычайная правакацыя. Ну і ў гэтым блоку таксама я сказаў, што дэмакратычныя сілы на сённяшні дзень не гатовыя да кампрамісаў. І для мяне таксама такая ўнутраная сістэмная супярэчнасць. Вы кажаце, што вы падтрымліваеце дыпламатычны трэк, але пры гэтым вы адмаўляецеся ад таго, што павінны быць нейкія саступкі. І гэтыя саступкі павінны быць, калі мы хочам вырашыць праблему. Калі мы хочам вызваліць людзей, у нас ёсць магчымасць адмовіцца ад пэўных санкцый, дапамагчы гэтаму пытанню. Але вы адмаўляеце гэтаму. То бок, як вы можаце вызваляць людзей, это павінен быць кампраміс. Гэта частка дыпламаты, і гэта частка такіх дамоўленасцяў. І тут таксама, размаўляючы пра гэты круглы стол, адмаўляюцца любыя магчымасці для кампрамісаў. Гэтыя кампрамісы могуць быць вельмі
скажем так, незручнымі для дэмакратычных сіл. Напрыклад, я не ведаю, там невяртанне ў Беларусь, вызваленне людзей, палітычны працэс, там прастора для грамадзянскай супольнасці, але вы ніколі не вяртаецеся ў гэтую краіну. Ці вы гатовыя да такіх размоў? Вось таму сама па сабе прапанова вельмі сырая, яна павінна была б найперш абмяркоўвацца праз партнёраў, будь то Злучаныя Штаты ці Еўрапейскі звяз, з Мінскам, але ў закрытым фармаце, для таго, каб не ствараць вось такіх правакацыйных сітуацый. Ну, дарэчы, вот вы кажаце, што гэта адна такая правакацыйная сітуацыя. Я бачу, што Святлана Ціхановская, ці яна там, ці там вот, пры дапамозе напісала і была апублікаваная ў адным з штатаўскіх СМІ артыкул, у якім заклікала, я цытую, заклікала амерыканскага прэзідэнта Дональда Трампа не спыняцца ў вызваленні беларускіх палітвязняў. Па яе меркаванню, ён можа атрымаць велічайшую гуманітарную перамогу для Беларусі ў сучаснай гісторыі. Можа, і такі зварот таксама как бы лішні ў гэтай сітуацыі, бо зараз перамовы там, может быть, ідуць цішком і прыцягваць да іх увагу залішне. Не? Ну, найперш, гэтыя перамовы сапраўды ідуць, гэты працэс ідзе, я б сказаў так. Ён будаваўся цэлы год, ён працуе досыць некепска. Сам Лукашенко на нядаўняй нарадзе з амбасадарамі сказаў пра тое, што ён чакае кроку ў адказ ад Вашынгтона. То бок, можна так вывесці, што менавіта Вашынгтон робіць наступны крок па гэтым працы. То бок тут заклікаць ЗША да нейкіх новых дзеянняў можа недарэчна і не своечасова, таму што там ідзе праца, там з гэтым все нормально. Іншая справа, што вось такія заклікі менавіта да Дональда Трампа ўмяшацца і штосьці зрабіць для вызвалення палітычных зняволеных у Беларусі ў публічнай прасторы, яны ўжо знайшлі сваю рэакцыю з боку Мінску. Яна была такая даволі варожая. Мы памятаем спачатку Іван Эйсмонт, пасля сам Лукашенко адкаментавалі такім чынам, што няхай толькі паспрабуе Трамп умешацца ў гэты працэс і ўсе будуць сядзець да канца. То бок яны выразна паказалі, што ім не падабаецца гэтая рыторыка, што яны разглядаюць гэта як спробу ціску на Мінск, і яны адказваюць на гэты ціск, рэагуюць досыць кепска. І ім трэба паказаць, што яны роўныя гульцы ў гэтай сітуацыі і што няма некага начальніка над Лукашэнкам, які прымусіць яго зрабіць штосьці. І вось у гэтых умовах, калі ўжо гэта паспрабавалі сказаць у публічнай прасторы, атрымалі гэтую рэакцыю, я гляджу, што офіс надалей працягвае літаральна штодзень вось гэты аргумент падсвечваць. Тое, што Трамп можа ўмяшацца і можа прымусіць Лукашэнку штосьці зрабіць. І там нават словы былі такія, што Лукашенко баіцца Трампа і ён гатовы на ўсё пайсці. Гэта не дапамагае, гэта зноў жа стварае нейкую такую правакацыйнае асяроддзе у тых умовах, калі варта было б праявіць стрыманасць. Вот это неўтрыманне фізічнае проста сярод некаторых палітыкаў, яно даволі шкоднае і небяспечнае. Я б тут заклікаў іх все ж такі падумаць пра тое, каб трохі прыкусіць языкі, хаця б на нейкі момант даць гэтаму працэсу дайсці да фінала. Вот бачыце, да чаго давялі дыпламата, які вельмі сочыць за сваімі словамі і выказванні, а тут кажа прыкусіць языкі. Але часам правільна можа і не стрымлівацца у пэўных характарыстыках. Але, спадар Валер, 10 месяц таму у мяне была размова з экспертам Фінскага інстытута замежных спраў Аркадзем Мошасам, дзе ён выказаў сумнеў у тым, што перамоўны трэк менавіта перамовы цягам года там па нейкаму трэку паміж Вашынгтонам і Мінскам сапраўды ідуць. Да, Крыс Сміт прыязджаў у Мінск, да, Келах быў у Мінску, да, і адзін і другі вывезлі з сабой пэўную колькасць палітвязняў. Але, маўляў, ніякага перамоўнага канкрэтнага трэка, які ідзе, які мае мэты, там нейкія перспектыву і ўсё астатняе, Мошас лічыць, што няма. Як это не дзіўна, але гэтую ж самую думку падкрэсліў і выказаў больш нават рэзка у нас у размове таксама эксперт Фінскага інстытута Рыгор Ніжнікаў. Ён таксама перакананы, што цікавасць ёсць пэўная,
прадстаўнікі адміністрацыі Трампа прыязджалі, у іх есть свае мэты, нешта там, некую інфармацыю там ці прамацаць, ці яшчэ што вот ад Лукашэнкі ёсць, але перамоўнага трэка няма, тым больш трэка скіраванага на вызваленне палітвязняў. Чым яны памыляюцца? Вот ваше бачанне, таму што вы упарта кажаце пра вот менавіта трэк, які вот ужо цягам года ідзе. Ну таму што я назіраю з гэтай сітуацыі ад пачатку гэтага працэса. Я размаўляў з людзьмі, якія мелі дачыненне да прыняцця рашэння ад пачатку пра пачатак гэтага перамоўнага працэса, і да большую частку яго публіка не магла заўважаць, таму што гэта былі дыпламатычныя каналы, там умоўна кажучы, Валянцін Рыбакоў, пастаянны прадстаўнік Беларусі пры ООН у Нью-Йорку, быў галоўная кантактная асоба, якая размаўляла і размаўляе дагэтуль з Вашынгтонам. Для гэта былі вельмі цікавыя падзеі. Літаральна ў мінулым ліпені была сустрэча Лукашэнкі з Валянцінам Рыбаковым, асобная сустрэча. Это вельмі рэдка адбываецца, калі Лукашенко сустракаецца з асобнымі амбасадарамі, і гэта паказваюць на публіку. З майго меркавання, з дыпламатычнага пункту гледжання, гэта пацверджанне таго, што ў чалавека ёсць мандат, што ў ёй ёсць паўнамоцтва на тое, каб весці такія размовы. Далей гэтыя размовы працягваліся ў закрытым рэжыме. Фактычна толькі дзякуючы гэтай публікацыі Нью-Йорк Таймс у лютым мы даведаліся пра тое, што Крыс Сміт ездзіў у Беларусь, сустракаўся з Лукашэнкам. Пасля была яшчэ цэлая серыя такіх прыездаў, якая была кульмінацыяй, гэта стаў прыезд менавіта Келага. Але дагэтуль яшчэ беларускі бок пачаў больш актыўна рэагаваць на гэтую магчымасць. Мы бачылі, што за гэты час ад пачатку года было вызвалена 4 амерыканскіх грамадзяніна. Для Злучаных Штатаў гэта заўсёды прыярытэт, вызваляць сваіх, вяртаць дадому. І гэта супадала якраз з пачаткам прэзідэнцтва Трампа. І таксама Лукашенко спрабаваў пэўным чынам паўплываць на яго бачанне ўспрыняцця самого сябе. Што паглядзім, мы можам дамовіцца. Я магу рабіць тыя рэчы, якія зробяць з цябе пераможцу, фактычна. Вось ты адно, другое, трэцяе, чацвёртае дасягненне. Ты вызваляеш сваіх, і это ж вельмі добра, я гатовы табе тут дапамагчы. То бок гэта свая гульня з боку Мінска, яна разыгрываецца досыць акуратна і досыць паслядоўна, я бы сказаў. Але тое, што візіт Келага адбыўся, гэта не магло адбыцца яшчэ год таму. Для гэта трэба было падрыхтавацца, для трэба было правесці шмат сустрэч, абмяняцца інфармацыяй, адчуць адзін аднаго, выбудаваць пэўны давер для таго, каб выходзіць у публічную прастору з такімі сур'ёзнымі сустрэчамі на ўзроўні спецпасланніка самого Трампа з Лукашэнкам. Таму гэта кульмінацыя менавіта гэтага этапу, папярэдняга этапу, але гэта не заключае працэс, таму што абодва бакі не атрымалі ўсё тое, што яны хацелі. Для амерыканскага боку важна працягваць вызваленне людзей. Мы кажам тут пра значную колькасць палітзняволеных. Для Мінска вельмі важна атрымаць аслабленне санкцый. Гэта можа быць прыпыненне санкцый ці там частковае зняцце. Ніхто гэта пакуль не ведае, акрамя амерыканскага боку. Але гэта дакладна не канец гісторыі. Але візіт Келага проста так не змог бы адбыцца на роўным месцы. Гэтаму папярэднічала вельмі сур'ёзная грунтоўная праца абодвух бакоў, якія выбудавалі працэс. То бок праблема не ў тым, каб сустрэцца адзін з адным, а каб кожная сустрэча, кожная размова вела да наступнай размовы, да некае дзеяння, да змены пазіцыі, да таго, каб урэшце рэшт бакі прыйшлі да свайго фінальнага прызначэння. І менавіта ў гэтым перагаворным працэсе фінальнае прызначэнне гэта вызваленне людзей у абмен на паслабленне санкцый. Я хочу зрабіць невялічкую паузу і нагадаць усім пра подпіску на сацыяльныя сеткі агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Ну, найперш гэта безумоўна тэлеграм-канал, там вельмі хутка і аператыўна з'яўляецца уся інфармацыя пра тое, дзе, куды паехалі, з кім сустракаліся, што рабілі, што абмяркоўвалі, чаго дасягнулі ці не дасягнулі. Всё гэта ёсць у тэлеграм-канале агентства. Ну, таксама іншыя там сайты і іншыя сацыяльныя сеткі таксама доступныя. Ну і не забывайце подписываться на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак і расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Пытанні праз донат таксама працуюць, калі ласка, вельмі шмат каментароў, але пытанне праз донат будзе выведзена на экраны, мы яго побачым у першую чаргу. Тым не менш, пакуль спадар Валер
гаварыў, я тут паспеў кое-што прачытаць у прынамсі рэакцыя на ваши словы ад наших гледачоў. Ананімус піша: Кавалеўскі дагэтуль жыве ў свеце ружовых поні, ніякага зняцця санкцый не павінна адбывацца, пакуль не адбудзецца дэкрыміналізацыя палітычных спраў. Далей ФВ пиша: Ковалевский банально предлагает помириться с режимом, простить ему все, что он сотворил за эти годы, и просто признать Лукашенко. Ну и так, было тут еще. Максим пытается. Конкуренция за вызволенне людей. Чаму спадар Ковалевский лічыць, что яго намаганні лепшыя за намаганні іншых? Я лічу, што тая формула, якая была распрацавана нашай кааліцыі за вызваленне палітзняволеных разам з Тацянай Хоміч, з Вольгай Гарбуновай, што гэтая формула значна больш адэкватная, што яна улічвае інтарэсы розных бакоў і, скажем так, і тактычныя інтарэсы, і стратэгічныя інтарэсы. І самае галоўнае, што гэтая стратэгія, яна падводзіць нас да вырашэння праблемы вызвалення палітычных зняволеных. Я нагадаю асноўныя крокі, якія мы прапануем, ці змены у стратэгіі. Гэта першае, больш адказная, больш стрыманая камунікацыя. Як бы не падвышаць тэмпературу у камунікацыйных у прасторы камунікацыі. Другое, это больш актыўная дыпламатыя, то бок трэба размаўляць з беларускім бокам, а беларускаму боку трэба размаўляць з замежнымі партнёрамі пра тое, што адбываецца, якія могуць быць варыянты вырашэння гэтай праблемы. І трэцяе, гэта выкарыстоўваць тыя санкцыі, якія ўжо ўведзеныя дзеля таго, каб вызваляць людзей. Это той інструмент, это той актыў, які цікавы Мінску, з дапамогай якога можна выцягваць з іх рашэнні пра працяг вызвалення людзей. Гэта тое, што, скажем так, я бачу прыкметы гэтага ў падыходах Злучаных Штатаў, якія значна знізілі вось гэты аб'ём і тэмпературу ў сваёй крытыцы на адрас Мінска. Это не азначае, што яны цалкам адмовіліся ад крытыкі і ад сваіх ацэнак, але разумеючы, што для перамоўнага працэсу трэба адпаведныя умовы, то бок не кідацца адзін на аднаго, там не сварыцца і не абражаць адзін аднаго, яны скарэктавалі сваю камунікацыю. Па-другое, мы бачым праз гэты дыпламатычны трэк, яны актыўна размаўляюць адзін з адным. І гэта дапамагае ім адзін аднаго разумець значна больш. Што можна зрабіць дзеля вызвалення людзей. Ну і трэцяе ўжо санкцыі. Як мы гэта абмеркавалі, што гэта тая тэма, якая цікавіць Мінск, тая тэма, дзеля якой яны гатовыя вызваліць пэўную колькасць людзей. Што гэта будзе за рашэнне, якім будзе фінальны пакет, я думаю, мы можам даведацца толькі пасля таго, як абодва бакі прыйдуць да такіх паразуменняў. Але тут я хацеў бы таксама адказаць на папярэдні каментар пра розавыя поні. Мне трохі это дзіўна чуць, таму што тая пазіцыя, якую мы займаем, яна вельмі прагматычная, яна рэалістычная, яна улічвае тыя рэаліі, якія на сённяшні дзень склаліся, то змены ў кантэксце, якія часам для нас спрыяльныя, часам не вельмі спрыяльныя. Я калі чую тое, што людзі настойваюць на тым, што мы павінны працягваць карыстацца той самай стратэгіяй, якой карысталіся 5 гадоў, бо мы верым, што гэта можа прывесці да вызвалення людзей, спынення рэпрэсій, да дэкрыміналізацыі ўсёй сітуацыі, то мне пытанне, хто тут розавыя поні? Калі вы бачыце, што гэта не спрацавала 5 гадоў, за гэты час людзі губляюць сваё здароўе, іх лёсы ламаюцца, некаторыя людзі страцілі сваё жыццё ўжо гэта. За гэты час ці мы можам сабе дазволіць карыстацца тымі самымі падыходамі, якія мы бачым, што не спрацавалі, і пры гэтым называць сябе не розавымі поні? Я думаю, што гэтае пытанне трэба задаць самому этому анонімусу. Але іншы наш глядач задае вам два пытанні ў стылі «Чый Крым?». Пытанні такія. Ці падтрымлівае Кавалеўскі міжнародны трыбунал над Лукашэнкам? Так ці не? Прыпыненне рэпрэсій абавязковы пункт, так ці не? Гэта маецца на ўвазе, калі мы нам ісці да нейкія саступкі, ставіць нейкія умовы. Вот ваши адказы. На сённяшні дзень няма міжнароднага трыбуналу над Лукашэнкам. Гэта рэальнасць, яго ніколі не будзе. Як бы тое, што робіць Лукашенко, тое, што ён зрабіў за гэтыя 5 год, не кваліфікуецца да ўзроўня ваенных злачынстваў там ці ўзброенай агрэсіі супраць іншых краін. А той трыбунал, які быў створаны пры Радзе Еўропы, ён створаны супраць Расіі, супраць, скажем так, Расіі. І тое, што я чуў, што нават гэта можа і не закрануць самого Пуціна.
тым не менш гэта не азначае, што пытанне адказнасці за тое, што адбылася ў Беларусі, яно закрытае, але я лічу, што гэта пытанне для беларусаў, каб яны вырашалі, не каб замежныя суддзі, эксперты вырашалі, вы ацэньвалі гэтую сітуацыю, каб самыя беларусы гэта зрабілі, бо гэта будзе аснова для таго, каб зрабіць высновы з таго, што з намі было за гэтыя 30 гадоў, якім чынам перадухіліць такія сітуацыі, каб не было такой канцэнтрацыі ўлады ў адных руках, каб не было такіх злоўжыванняў. І другое пытанне, нагадайце, ласка, пра што было? Так, другое пытанне было пра спыненне рэпрэсій, ці абавязкова гэта пункт? Я думаю, што это ўзаемазвязаны пункт з тым, каб вызваляць людзей. Сапраўды гэта на сённяшні дзень стварае такую вельмі супярэчлівую сітуацыю. Як бы адбыліся памілаванні, вызваленні больш за 300 чалавек, а пры гэтым працягваюцца рэпрэсіі, і гэта стварае такую даволі невыразную, няпэўную сітуацыю. Незразумела, што рэжым хоча гэтым прадэманстраваць. Але на наш погляд, менавіта праз узаемадзеянне Мінска з замежнымі партнёрамі можна выбудаваць пэўныя механізмы, накапіць нейкі досвед узаемадзеяння станоўчага, канструктыўнага, спачатку праз вызваленне людзей, а пасля пераходзіць да таго, каб спыняць, змяншаць, прыпыняць ці ўвогуле спыняць гэтыя рэпрэсіі ў Беларусі. Тут я адзначу, што беларускія праваабаронцы падрыхтавалі такую дарожную карту по таму, як можна спыняць гэтыя рэпрэсіі. Яны прыходзяць да высновы, што гэта немагчыма зрабіць аднамаментна. То бок, сёння мы прымаем рашэнне, заўтра ўжо рэпрэсій няма. Яны настолькі выпісаны, убудаваныя зараз у сістэму, дзяржаўную сістэму кіравання ў Беларусі, што спатрэбіцца пэўны час. Яны адбываюцца ў Беларусі на розных этапах, у розных установах, па розных прыкметах. Яны адбываюцца нават за мяжой на Беларусі. Мы ўсе гэта адчуваем, хто тут жыве. Гэтыя спробы рэжыма паралізаваць жыццё людзей, неяк бы пакараць іх за тое, што яны з'ехалі ў свой час і там ці выступілі супраць рэжыма. Таму рэпрэсіі гэта складаная задача, якая не можа вырашацца аднамаментна. Таксама гэта пытанне да палітыкаў, чаму яны працягваюць настойваць на тым, што ўсё павінна спыніцца за адзін дзень, і не разумеючы, што насамрэч гэты працэс патрабуе часу. То бок у пэўным сэнсе нас уводзіць у зман, што такое магчыма, такое немагчыма. І нават пытанне вызвалення палізняволеных, вось ужо год, як Мінск вызваляе людзей, за гэты час толькі 330 прыкладна чалавек было вызвалена. Гэта вельмі шмат часу прайшло. Такі, ну скажем так, вынік не самы сонечны, але да гэта ўвогуле нічого не было. Просто трэба рыхтавацца да таго, што гэты працэс можа заняць больш часу, і больш намагання, і больш цярпення, і больш дыпламатычнасці, і больш мудрасці такой звычайнай, каб не нашкодзіць тым справам, якія пачыналі іншыя людзі і сапраўды рухаюцца да нейкіх вынікаў. То бок палітыка чужых рук, ад яе трэба адмаўляцца. Трэба браць адказнасць сапраўды у рэаліях, браць адказнасць на сябе, што робіцца добрага і што нельга рабіць шкоднага. Ну так, і тут сапраўды мы ізноў вяртаемся да таго ж самага аргумента, вот калі казаць пра колькі чалавек было вызвалена за гэты час, што вызвалена настолькі, і вот людзі зараз пішуць, што вызваліў 2, а на гэтае месца пасадзіў 4 за гэты час. Але вось цікавае такое пытанне, як у працяг. Праз 10 гадоў спадару Валеру будзе 59. Вам зараз 49? Бачце, ведае чалавек. Як ён ліча, ці зможа ён прымяніць досвед вызвалення палітвязняў, атрыманы зараз у 35-м годзе, таму што сітуацыя не зменіцца і вязні будуць? Не, канешне, моя мэта гэта каб сённяшнія палізняволеныя выходзілі як мага хутчэй. Я разумею, што не зможа адбыцца суперхутка, што не зможа адбыцца аднамаментна. Але маё такое спадзяванне, маё бачанне гэта, што праз працу па вызваленні мы зможам пераходзіць да іншых нейкіх балявых тэм, якія існуюць у Беларусі. Гэта і спыненне рэпрэсій, гэта і стварэнне нейкіх умоваў для грамадзянскага палітычнага працэсу ў Беларусі, каб здымаць гэтае абмежаванне на людзей за мяжой. Конечно, мне хацелася б, каб все тыя, хто выехаў не па сваёй волі, хацелі б вярнуцца ў Беларусь, каб яны мелі такую магчымасць вярнуцца ў бяспечную прастору. Але гэта не тое, чым я хацеў бы займацца ўсё жыццё, і
калі так будзе адбывацца, калі праз 10 гадоў гэтая тэма будзе па-ранейшаму актуальнай, ну это значыць у Беларусі сапраўды вельмі сур'ёзныя праблемы, але я думаю, што у гэтых умовах нават і Мінску становіцца відавочна, што ад гэтай палітыкі трэба адмаўляцца. Ну прынамсі я бачу нейкія прыкметы таго, што пра гэта задумваюцца. Дарэчы, вось абураецца Максім з нагоды вашай прапановы, што трэба можа быць дзесьці сцішыцца, дзесьці не казаць, не выказваць сваё меркаванне з лепшых можа быць нейкіх перакананняў там мэтаў, але тым не менш тады піша, так што трэба заткнуцца ўсім СМІ, не крытыкаваць і нічога не казаць у бок Лукашэнкі, трэба беларусам не выходзіць на акцыі нават у гарадах за межамі Беларусі, а яшчэ трэба расследавальнікам заткнуцца, не пісаць пра унука Лукашэнкі, каб тэмпература не расла, каб не злаваць дзеда. Угу. Не, я абсолютно да гэта не заклікаю. Я думаю, што крытыка якраз таки яна частка дэмакратычнага працэсу, тое, што трэба крытыкаваць, трэба падсвечваць праблемы. Я кажу пра пустыя пагрозы. Напрыклад, там давайте звернем рэжым, давайте ліквідуем рэжым. Гэта немагчыма на сённяшні дзень. Не ў сілах гэта беларусаў, не ў сілах і не ў інтарэсах гэта міжнароднай супольнасці гэта рабіць. Да гэта просто няма апетыту, ніхто гэта не падтрымае. Ці такія абразлівыя насамрэч пагрозы ўжо на адрас самого Лукашэнкі, трэба пасадзіць его на кол. Трэба паглядзець, як дрыгаюцца ногі там і гэтак далей. Ну гэта тое, што таксама стварае вельмі нездаровую абстаноўку. Я кажу менавіта пра такія сітуацыі, дзе людзі кідаюцца пустымі пагрозамі, дзе абражаюць, дзе пагражаюць там сем'ям, менавіта ў фізічным плане. Калі ёсць нейкія законныя падставы для того, каб крытыкаваць Лукашэнку, гэта іншая справа, і Лукашэнку, і рэжым, яго сям'ю там і гэтак далей. Я менавіта кажу пра тое, каб людзі вялі себе больш адказна ў гэтым сэнсе. Калі вы не можете гэта сказаць свайму калегу па працы, там я тебе завтра пасажу на кол, то можа не варта это казаць і у палітычнай прасторы, асабліва калі ты называешься палітычным лідарам. На завяршэнне коротко я прыгадаю того ж самого Рыгора Ніжнікова з ім размову, і мы закранули еўрапейскую палітыку ў дачыненні вось да можа быць пачатку змены стратэгіі адносна рэжыму Лукашэнкі, і ён сказаў канкрэтна, што ніякай змены стратэгіі бліжэйшым часам у еўрапейскіх палітыкаў не будзе. Яны катэгарычна будуць прытрымлівацца той пазіцыі, якую маюць зараз, тыя умовы, якія выставілі зараз, і пакуль та сама не будзе. Я спытаўся, дык а які сэнс, калі ў іх такая жорсткая пазіцыя, ездзіць да іх, таму ж самому Кавалеўскаму, і казаць пра неабходнасць змены стратэгіі. Ён кажа, ну можа быць яны такое бачанне маюць, але кажа, я сэнсу не бачу. Вы бачыце сэнс? Як адгукаюцца еўрапейскія палітыкі? Вот у вас былі там сустрэчы з там у Аўстрыі, там в іншых сталіцах з вельмі высокім узроўнем палітыкаў, і што вот якія словы? Я не думаю, што ў гэтым сэнсе спадар Рыгор памыляецца. Сапраўды Брусэль на сённяшні дзень не настроены на гэты лад. Я б нават сказаў, што за апошні час адбылася такая не сказаць радыкалізацыя, але становіцца пазіцыя больш жорсткай. У пэўным сэнсе яна адлюстроўвае змены ў пазіцыі і Святланы Ціханаўскай, якая становіцца трошки больш радыкальнай. Але акрамя гэтага слоя ёсць яшчэ слой краінаў, якія ўваходзяць у склад еўрапейскага звязу нацыянальных сталіц, і іх погляд на сітуацыю Беларусі можа моцна адрознівацца. І скажем так, нашы суседзі яны больш так жорстка падыходзяць да ацэнак і да таго, што трэба рабіць надалей. А ёсць іншыя краіны, якія адзначаюць для сябе, што якія кіруюцца не эмоцыямі, якія кіруюцца не гістарычным нейкім багажом у адносінах з Беларусю, якія кіруюцца прагматычнымі інтарэсамі, у тым ліку і пытанні рэгіянальнай бяспекі, зноў жа думаючы пра тое, якім чынам забяспечыць устойлівы мір для Ўкраіны. Яны ацэньваюць сітуацыю па-іншаму. Для іх пытання, што на сённяшні дзень адбываецца ў Беларусі, якім стане знаходіцца Лукашенко, ці ён кантралюе сітуацыю ці не. Другое, што такое дэмакратычны рух на сённяшні дзень, ці здольны ён памяняць сітуацыю, ці здольны ён быць той сілай, якая зможа памяняць рэжым, якая зможа там дамагчыся нейкіх дэмакратычных пераменаў. Адказы для іх відавочныя. Што мы можам рабіць у гэтай сувязі? Таму што мы бачым, што пакуль мы стаім збоку, калі мы назіраем за сітуацыю ў Беларусі,
гэтая дыстанцыя паміж нашай краінай працягвае расці, што беларусы значна менш маюць магчымасці падарожнічаць у Беларусь па розных прычынах. Ці это культурніцкія, ці адукацыйныя, ці бізнесовыя сувязі, ці это проста людскія сувязі для того, каб людзі падтрымлівалі гэтую сувязь паміж сабой. Гэта азначае, што Расія будзе працягваць дамініраваць у палітычнай, у дыпламатычнай прасторы Беларусі, што яны будуць вызначаць стратэгічныя кірункі для развіцця Беларусі. Ці гэта добрая камбінацыя, што мы адышлі ў бок, і цяпер гэтую прастору запоўнілі іншыя краіны, якія не заўсёды насамрэч прыязна ставяцца да суверэнітэту, незалежнасці і тым больш нацыянальнай ідэнтычнасці Беларусі. Таму ёсць розныя галасы ў еўрапейскай сям'і. З гэтымі галасамі мы спрабуем працаваць, как бы іх матываваць на тое, каб іх голас быў больш моцны, каб быў больш выразны, таму што нам трэба панеўрапейская палітыка па Беларусі. Я б не хацеў, каб нейкая адна краіна ў еўрапейскім звязе сказала: мы вырашаем, якой будзе пазіцыя Брюсселя по нашай краіне. Вось такія будуць рашэнні, вось такія будуць стратэгіі, такія абмежаванні. Все ж таки это еўрапейская сям'я, 27 краін, якія удзельнічаюць у гэтым праекце, і было б правільна, каб гэтая палітыка была збалансаваная. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, хоць пытанне яшчэ засталося, але вы калі пісалі у Фейсбуку про вот свой візіт ва Ўкраіну, у Кіев, там у каментары прыйшоў Алексей Францкевич і спытаўся: а з беларускай дыаспорай будзеце ва Ўкраіне сустракацца? Я так разумею, што часу не знайшлося. Забранзавеў Кавалеўскі, да? Насамрэч быў час, я сустракаўся. Была спроба сустрэцца яшчэ з некалькімі людзьмі, не атрымалася проста праз тое, што накладкі ў графіку, і тым больш, што гэтыя людзі прыязджаюць у Варшаву, то бок на канферэнцыю, у мяне будзе магчымасць з імі сустрэцца тут. Не, гэта не забранзавеласць, гэта тут яшчэ тактычны такі момант, тактычна-лагістычны, тое, што ўсё ж такі праезд ва Ўкраіну гэта не заўсёды пэўная сітуацыя. І таму большасць запытаў на сустрэчы я накіроўваў ўжо тады, калі я змог перасекчы мяжу, што насамрэч адбылося вельмі роўна, вельмі спакойна, з вельмі лаяльным стаўленнем з боку украінскіх памежнікаў. Але каб не было сітуацыі, што ты запытаў сустрэчу, пасля гэтай сустрэчы пацверджання і трэба яе адмяняць, то вось стварылася такая не вельмі ёмкая сітуацыя. І мне таксама прыйшлося абрэзаць трохі гэтую паездку на адзін дзень, таму што не было квіткоў. Я думаў, што яшчэ літаральна учорашні дзень я змагу правесці ў Кіеве, а прыйшлося выехаць раніцай. Таму гэта і абмежавала пэўныя сустрэчы. Але з гаспадаром Францкевічам я быў бы рады сустрэцца, конечно. Дзякуй вялікі. Ўсе, што засталося па-за межамі, не паспелі ў гэтую размову уставіць, уціснуць. Я думаю, што мы яшчэ вернемся і працягнем са спадаром Валерам. Ну, але вы сачыце за яго дзейнасцю праз тэлеграм-канала агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва. Там усё ёсць, і здаецца, ёсць магчымасць і задаць сваё пытанне, ці даць сваю нейкую там параду і выказаць прапанову. Ну і не забывайце подписываться на YouTube-канал Еўрарадыё, наш новый YouTube-канал «Навокал». Ставьте подобайки, натискайте на звоночек, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Функцыя «Падтрымайце нас» таксама працуе. Гэта даведама. Дзякуй вялікі яшчэ раз, спадар Валер. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве.